Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін полка Каліновскага. На мінулым тыдні батальёны Літвін, Волат і палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Круцова працавалі разам на адным з самых гарачых напрамкаў фронту на ўсходзе ўкраіны. Праводзілі сумесныя штурмавыя аперацыі і выведку пазіцый ворага. Мінамётныя падраздзяленні працавалі з АГС, ЗПГ і мінамёта. Стратаў на мінулым тыдні ў палку не было. Нашы параненыя працягваюць лячэнне і рэабілітацыю. На мінулым тыдні чарговая група рэкрутаў скончыла 4-тыднёвы навучальны курс, атрымала вайсковыя квіткі, асабістую зброю і дала ўрачысты зарок. У хуткім часе яны будуць размеркаваны па баявым падраздзяленням палка Каліновскага і пачнуць выконваць баявыя задачы. Полк Каліновскага набірае спецыялістаў у сферы сувязі. Усе падрабязнасці можна знайсці ў сацыяльных сетках палка. З вами будзе падпісаны кантракт з узброенымі сіламі Украіны, вы атрымаеце вайсковы квіток і штомесячны заробак. Дасылайце заяўкі ў наш чат-бот з пазнакай «Сувязь». Чакаем вас у шэрагах палка. Усе актуальныя навіны, дэталі і падрабязнасці падзей вы можете знайсці на нашым афіцыйным сайце і ў сацыяльных сетках палка. Інфармацыя, якая тычыцца дапамогі палку Каліновскага, таксама знаходзіцца на ўсіх нашых афіцыйных крыніцах. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!